Вот эта фотография была сделана где-то в мае, примерно за полгода до операции Миланиной. Здесь У снежні 2016-го юная Мілана рэзка адчула сябе вельмі дрэнна. Затым бальніца, ўрачы, шэраг аналізаў. МРТ, нібы снег на галаву, вынесла вердыкт: пухліна галаўнога мозгу. Пасля тэрміновая аперацыя, 8 блокаў хіміі, прамянёвая тэрапія, нутравеннае харчаванне і доўгае лячэнне. Зноўку вучыцца не толькі хадзіць і есці, а нават дыхаць. В настоящий момент еще, правда, очень тяжело держать равновесие, но у нас уже достижение есть, то, что ну, немножко, минут 9, допустим, Милана может продержаться на ногах. Вот мы надеемся, что с Божьей помощью у Миланки все получится. Она у нас девочка такая, как сказать, боевая, она целеустремленная, борец. Падтрымка кожнаму ад кожнага члена сям'і, а самае каштоўнае, прыемнае — падтрымка сваякоў, сяброў і проста неабыякавых. Успамінаць той час для іх складана, але галоўнае, цяпер усё ў мінулым. А это самое главное испытание было для Миланы, и проверялась на прочность она. Потом это же, как и любое испытание, оно касается всей семьи. Также проверяется на прочность не только семья, и окружающие люди, родственники. Мілана — круглая выдатніца 17-й школы Брэста. Праўда, пасля хваробы навучаецца на даму. Аднак гэта не перашкаджае былым аднакласнікам наведваць дзяўчынку. Мілана шмат чытае, піша вершы, нават спраектавала свой будучы дом. Я иногда рисую, ну, пробую рисовать. Мне, конечно, очень хочется, чтобы это лучше получалось. Иногда также я пробую играть на фортепиано. Пасля хваробы Міланы яе сям'я стала членам грамадскага аб'яднання «Дзеці ў бядзе», якое было створана бацькамі, чые дзеці хварэлі ці хварэюць на рак. У брэсцкім аддзяленні гэтай арганізацыі больш за 100 сем'яў. Галоўная іх задача — падтрымліваць адзін аднаго, у першую чаргу маральна. Мы организовываем мероприятия, где могли бы дети вместе где-то встретиться, и родители поговорить, и дети пообщаться. Очень благодарны всем нашим людям за их неравнодушие, за отзывчивость, потому что при каждой просьбе, при каждом обращении, если действительно это кому-то действительно нужно, не отказывают люди. Мы вступили в эту организацию и, конечно же, не пожалели ни разу, потому что мы общаемся со всеми, с родителями, можно спросить какой-то совет, просто пообщаться на какие-то темы общие. Па статыстыцы, ў Беларусі паўпрацэнта ад усіх хворых на рак — дзеці. У Брэсцкай вобласці такіх хлопчыкаў і дзяўчынак каля 300. Летась было выяўлена каля 40 новых выпадкаў анкалогіі ў дзяцей. Найбольш распаўсюджаны злаякасныя новаўтварэнні лімфоіднай і крывятворнай тканін, цэнтральнай нервовай сістэмы, шчытападобнай залозы. Лячэнне анкалагічна хворых дзяцей аказваецца ў Мінску. К счастью, опухоли злокачественные у детей очень хорошо поддаются лечению. Никто не хотел бы, конечно, видеть своих детей больными, но прежде всего родители и близкие должны помнить, что чем раньше они обратят внимание на общее состояние своего ребенка, возможно, тем самым они спасут ему жизнь. Медыкі яшчэ раз звяртаюць увагу: рак не прыгавор, галоўнае — своечасовае выяўленне хваробы, лячэнне і, канешне, вера ў выздараўленне.